На тэлеканале «Беларусь-3» навіны культуры. Вітаю вас. Сёння 16 жніўня. Гэтым разам абвесцім праграму міжнароднага тэатральнага форуму «Тэ-арт». Падсілкуемся ў лонданскім музеі ежы. Пранансуем знакавыя праекты тэлеканала «Беларусь-3». А напрыканцы пагаворым з чарговымі фіналістамі дзіцячага еўрабачання гуртом «Манкі Топс». Гэта і шмат іншай цікавай інфармацыі наперадзе. Заўтра ўвечары можна схадзіць на пастаноўку сучаснага мастацкага тэатра «Плачу за задавальненне». Жанр п'есы вызначаецца як камедыя становішчаў. Рэжысёры браты Муратавы адзначылі, што п'есу Іва Жаміяка крыху перарабілі, каб інтрыга аўтара стала яшчэ больш надзённай. Адметнасцю пастаноўкі стаў зменены ў выраўнанні з арыгіналам фінал. Ідэя твора дае магчымасць адсачыць магію пераўтварэння матыву «Хачу кахаць» у пачуццё «Я кахаю». Напрыканцы верасня з гастрольнымі паказамі ў Магілёў прыедзе гомельскі гарадскі маладзёжны тэатр. Цягам 3 дзён будуць прадстаўлены камедыя «Перабор», казка для дзяцей, захавальнікі чароўнай кнігі і псіхалагічны трыллер «Метад». Спектакль «Дыпламант 13-го маладзёжнага тэатральнага форуму «Март-Кантакт-2018». У гэтыя ж дні акцёры драмтэатра з Магілёва на сцэне гомельскага гарадскога маладзёжнага тэатра пакажуць 3 свае спектаклі «Браты і Ліза», «Казкі старога Арбата» і «Брыдкае качаня». Абвешчана праграма 8-га міжнароднага форуму тэатральнага мастацтва «Тэ-арт», што пройдзе ў Мінску з 20 верасня па 16 кастрычніка пад слоганам «Разгерметызацыя». 9 найбуйнейшых пастановак сучаснасці пройдуць у межах міжнароднай праграмы. 10 лепшых беларускіх спектакляў будуць паказаныя ў адным шоу-кейсе «Беларусь Оупен», а школа тэарта навучыць чуць, бачыць і гаварыць. Беларускую праграму адкрые новая версія «Рэвізора» у рэжысуры мастацкага кіраўніка Купалаўскага Мікалая Пенігіна і яго вучня Дзмітрыя Цішко. У Дзяржаўным літаратурным музеі Янкі Купалы распачала работу выстава «Меер Аксельрод. Кніжная графіка». Упершыню ў Мінску экспануюцца творы, што зберагаліся нашчадкамі мастака. 85 ілюстрацый да кніг Купалы, Бядулі, Коласа, Мерымэ і іншых пісьменнікаў былі створаны ў рознай тэхніцы у 20-60-х гадах мінулага стагоддзя. Падарункам аматарам гісторыі стануць замалёўкі даўняга Мінска 20-х гадоў, часу росквіту беларускай і яўрэйскай культур, часу, калі братоў Зэліка, Мейера і Залмана Аксельродаў звязвала з Янкам Купалам творчае сяброўства і захапленне паэзіяй, мастацтвам, працай у беларускім дзяржаўным выдавецтве. Працягваюцца падарожжы па цікавых мясцінах краіны тэлевядучага Владзіміра Богдана. Гэтым разам ён завітае на Віцебшчыну ў Глыбокае, якое за колькасці азёраў называюць беларускай Венецыяй. Якія яшчэ сакрэты адкрые здымачнай групе гэты горад, даведаецеся, калі станеце яе спадарожнікамі ў межах праграмы «Я хачу гэта ўбачыць» заўтра ў 9:50 раніцы на тэлеканале «Беларусь-3». Долгое время он принадлежал 2 разным владельцам. Река Березовка делила его на 2 части. Северный владел Юзеф Корсак, южный – Зиновичи. Позже их сменили Радзівілы и Витгенштейны. 11 лістапада ў сталіцы адбудзецца модны праект Kids Fashion Zone, які злучае творчых людзей, што робяць агульную справу. У праекце бяруць удзел беларускія дызайнеры, гандлёвыя маркі і брэнды, а таксама мадэльныя агенцтвы і школы, на базе якіх праводзіцца комплекснае навучанне асновам дэфіле. У межах праекта пройдзе дабрачынны паказ дызайнера Марыны Баніфацевай з удзелам беларускіх зорак і іх дзяцей. А цяпер распавядзем, куды варта схадзіць гэтымі днямі кінаманам, самыя гучныя прэм'еры бягучага тыдня, фільмы якіх доўга чакалі, блокбастары і маляўнічыя стужкі для дзяцей. Пра ўсе кінанавінкі ў нашай адмысловай рубрыцы. На вялікія экраны выходзіць «Мамма Мія 2». Гэта працяг мюзікла 2008 года і той рэдкі выпадак, калі крытыкі сышліся на тым, што другая частка атрымалася лепш за арыгінал. Сафі разумее сваю маці як ніколі, бо апынулася ў тым жа становішчы, што і яна шмат гадоў таму. Толькі на гэты раз вядома, хто бацька і дзіцяці. Адначасова Сафі няўпэўнена ў сваім шлюбе і просіць усіх распавесці пра то, як у свой час справілася яе маці. Фільм «Мамма Мія 2» сумяшчае ў сабе і сіквел, і прыквел. Працягваюцца падзеі першага фільма, але пры гэтым флэшбэкі пераносяць гледача ў часы маладосці галоўнай гераіні.
Разам з тым выходзіць фільм «Небяспечнае заданне» ў галоўнай ролі Дэніел Рэдкліф. На гэты раз актёр прымярае на сябе скуру пілота, які спрабуе правесці наркотыкі праз граніцу ЗША. Гэтая работа гарантуе для яго новае жыццё і лячэнне для хворай жонкі. Асноўная рыса, якая адрознівае гэты фільм ад сотні падобных стужак пра нелегальных перавозчыкаў, у тым, што практычна ўсё апавяданне вядзецца з кабіны аднамеснага самалёта. Гэта, бадай, адзін з самых артхаусных фільмаў з удзелам акцёра. Дэніел ужо даўно з ахвотай бярэцца за самыя спецыфічныя ролі, а ўсё за надакучлівай славы хлопчыка са шрамам. Фотавыстава ў музеі гісторыі горада Мінска, што адкрылася 5 жніўня, распавядае аб аб'ектах ЮНЕСКО Рэспублікі Польшча. Яна была падрыхтавана Міністэрствам замежных спраў Польшчы, польскай турыстычнай арганізацыяй, польскім інстытутам у Мінску і музеем гісторыі нашага горада да святкавання Дня Польшчы ў беларускай сталіцы. Госці выставы змогуць здзейсніць незабыўнае падарожжа па унікальных славутасцях гісторыі і прыроды суседняй краіны, якая можа ганарыцца 15 з амаль 1000 аб'ектаў, унесеных у спіс сусветнай спадчыны ЮНЕСКО. Пасля Всесаюзнага інстытута кінематаграфіі яна зусім маленькае дзяўчо прыехала на таджик-фільм. Яе хацелі адправіць працаваць у Міністэрства культуры альбо Акадэмію навук, але яна была непахісная ў сваім жаданні здымаць кіно. Маргарыце Касымавай, кінарэжысёру і сцэнарысту, прысвечаны чарговы выпуск праграмы «Камертон». Глядзіце заўтра ў 19:25 у эфіры тэлеканала «Беларусь-3». Я очень реально мыслящий человек. Меня так воспитала бабушка питерская и мама. Я могла бы все бросить, кроме одного, кроме кино и ВГИКа. Для меня это был фетиш. Заўтра ля палаца мастацтва пройдзе утульны канцэрт Паліны Рэспублікі. Гэта творчы псеўданім айчыннай выканаўцы Паліны Паланейчык. Гэткую ж назву носіць і музычны праект, што акампануе спявачцы, створаны ў 2013 годзе. Так што ў пятніцу вечарам вам забяспечаны лёгкі летні настрой пад цёплыя песні. А зараз кіруем позірк за межы нашай краіны. Гэтым летам у лонданскім музеі ежы наведвальнікам прапануюць накіравацца ў вандроўку па дзівосным свеце марозіва. Чым жа здзіўляюць арганізатары выставы, даведаемся з наступнага сюжэта. На выставе ў лонданскі музей ежы даследуюць мінулае, сучаснасць і будучыню аднаго з любімых ва ўсім свеце дэсертаў марожанага. Вы можаце паспрабаваць марожанае з мінулага, а таксама даведацца, якім яно можа быць у будучыні. На выставе можна ўбачыць, як мозг рэагуе на любімы ласунак. На галаву жадаючым апранаюць прыладу, якая счытвае сігналы і адлюстроўвае іх у выглядзе каляровай графікі. У араматычным калідоры, які атрымаў назву «Часовы тунэль», можна панюхаць і паспрабаваць густы марожанага мінулых эпох. Таксама наведвальнікам прапаноўваюць пастаяць у ванільным воблаку, а ў мясцовым кафэ можна паспрабаваць незвычайныя густы, такія як нарцысавы, агурочны, грушавы ці марковы. Наведвальнікі таксама могуць зрабіць дэсерт самастойна. Выставу прымеркавалі да 300-гадовага юбілею кнігі рэцэптаў Мэры Ілс, упершыню апублікаванай у 1718 годзе. Лічыцца, што гэта першае выданне на англійскай мове, у якім быў рэцэпт марожанага. Сёлета таксама святкуюць 399 гадоў з часу будаўніцтва першага дома марожанага па загадзе караля Якава I. Учора ў Нацыянальным мастацкім музеі Рэспублікі Беларусь адкрылася маштабная рэтраспектыўная выстава твораў Ізраіля Басава пра мудрасць збудавала сабе дом, прымеркаваная да стагоддзя з дня нараджэння майстра, які стаў класікам беларускага мастацтва 20-го стагоддзя. Словы прытчы, узятыя ў якасці назвы юбілейнай экспазіцыі, дакладна характарызуюць жыццё і творчасць мастака, які ва ўсіх сэнсах слова пабудаваў свой мастакоўскі дом, устойлівы сімвал духоўнага ладу. На выставе дэманструюцца больш за 60 графічных і жывапісных работ, многія з якіх упершыню.
31 жніўня на тэлеканалах «Беларусь-1» і «Беларусь-24» у прамым эфіры адбудзецца фінал нацыянальнага адборачнага тура дзіцячага конкурсу песні «Еўрабачанне-2018». Творчая каманда «Навін культуры» працягвае вас знаёміць з яго удзельнікамі. Гэтым разам мы завітаем у госці да квартэта «Monkey Tops». Здравствуйте, девчонки! Мы поздравляем вас с выходом в финал национального отбора детского Евровидения 2018. Как возникла ваша группа и что означает ее название? Название придумал наш основатель нашей студии, это Юзари Продакшн, именно Юзари. Он решил, что мы такие обезьянки, то есть мы такие веселые, позитивные. И он такой, будем Monkey Tops. Расскажите про команду, которая с вами работает. У нас очень большая команда, они как мы, то есть мы вот на сцене выступаем, а они, получается, за сценой. Хореограф Ольга Шамрова, Юрий Викторович, то есть Юзари, Кристина, наша помощница, она наш как менеджер, самая лучшая. И у нас вообще очень большая команда, без которой бы мы не справились. Также наши родители, которые нам постоянно помогают, и мы за это им очень благодарны. А как друзья, одноклассники отнеслись к вашему выходу в финал? Конечно, нас все поздравили, потому что если друзья будут завидовать, то это, конечно, будут не друзья. Они нас подбадривают, желают нам удачи и говорят, что у нас все получится. Я так понимаю, что вы уже не первый раз участвуете в конкурсе Евровидения. Да, есть. Да, две девочки у нас. Да. Я и Майя, мы, получается, танцуем в Центре искусств арт-платформы, и мы, получается, танцевали уже на открытии Евровидения. Получается, это было у нас в Минске на отборе на открытие Евровидения, и потанцовки были у нас еще. Как вы думаете, что самое главное для победы на Евровидении? Нужно выступить очень круто, и чтобы людям понравилось. Это самое главное. То есть мы выступаем для людей и для себя, а уже все вот это голосование для себя. Да, в первую очередь мы выступаем для себя, для своих эмоций, потому что самые классные эмоции, которые у нас будут на сцене, это будет на Евровидении, а остальное все будет хорошо. А разве можно одновременно и хорошо петь и танцевать? Группа, она, можно сказать, заключается в том, чтобы соединить две стихии, танцы и вокал. И у нас это очень классно получается, мы все очень сильно сдружились, и у нас все круто. Неужели не ссоритесь? Вы же такие все разные. Мы очень давно познакомились друг с другом, мы любим проводить время много, мы часто ходим в кафешки, гуляем друг с другом, общаемся очень много. Да, у нас очень честные отношения, и нам это очень нравится. И даже если возникают какие-то ссоры, у нас их почти никогда нет. Каникулы уже пролетели, и пролетели они для вас в репетициях. Не жалко? Это для себя. Это самое главное, что это для себя и для зрителей. Чтобы 31 августа мы показали, на что мы способны и что мы можем. Мы делаем это в удовольствие. Нам это нравится. Вот всем девочкам это нравится. И самое главное, чтобы мы получали от этого позитив и куча эмоций. Поэтому мы даже готовы в этом году не отдыхать, чтобы получился вот такой крутой и классный результат. Расскажите про песню, с которой вы выступите в финале. Автор Юзари, он написал музыку и аранжировку. Песня вообще о том, что мы все на стиле, также и называется наша песня «На стиле». Когда мы приходим вместе и совмещаем наш общий стиль, хотя он у каждого разный, он получается очень крутым и позитивным. Вот об этом мы и рассказываем людям, что люди все разные, но они могут совместиться и создать крутую песню, крутое настроение, крутую команду, и все будет хорошо. Я знаю, что вы также участвовали в ее создании. Получается, в самом начале вот у нас, получается, кусочек, там, где я и Майя, мы танцуем, это, получается, сделала я и Майя, то есть мы все вместе, получается, придумали, сидели и показали нашему хореографу, он сказал, что это очень круто, и мы решили так вот и сделать, чтобы это было в Евровидении, то есть. А мы с Алиной придумывали вокализы всякие, чтобы разбавить нашу песню, сделать ее более крутой. И сейчас даже мы работаем над этим моментом, чтобы как-то разнообразить нашу песню. Спасибо и желаем победы Monkey Tops в национальном финале. Спасибо. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!